Фальклорная творчасць – гэта складанае і шматграннае пытанне, якое адлюстроўвае сувязь паміж пакаленнямі і відазмяняе мастацтва пад уздзеяннем часу. Дадзены праект раскрывае пытанне захавання фальклорных традыцый Беларусі як элемента культурнай спадчыны дзяржавы. У сучасным грамадстве дамінуюць новыя формы музычнай культуры з яе незвычайнымі элементамі і формамі падачы, а класічнае народнае мастацтва з часам губляе сваю актуальнасць і адыходзіць на другі план. Вельмі часта ў падрастаючага пакалення зніжаецца цікавасць да народнай песні, народнай творчасці. Гэта недапушчальна, бо народная творчасць з'яўляецца часткай музычнай культуры і спадчыны дзяржавы. Сфарміраваць грамадзяніна-патрыёта, захавальніка нацыянальных традыцый дапамогуць розныя формы патрыятычнага выхавання. Новы час патрабуе новых падыходаў, новых формаў і сродкаў выхавання навучэнцаў. Сучасныя тэхналогіі дазваляюць гэта зрабіць з улікам інтарэсаў удзельнікаў працэсу. Вынік з'яўляецца тады, калі ёсць напоўненая творчасцю дзейнасць навучэнцаў, калі ёсць матыў і цікавасць да гэтай дзейнасці. Рэалізаваць мэты і задачы праекта немагчыма без узаемадзеяння агульнаадукацыйнай сістэмы, бацькоўскай грамадскасці і прыцягнення дзяржаўных арганізацый. Актыўнае ўзаемасупрацоўніцтва і ўзаемадзеянне дапамагае фарміраваць у дзяцей духоўна-маральныя каштоўнасці і рэалізуе ўсе задачы патрыятычнага выхавання. Вельмі часта ў падрастаючага пакалення зніжаецца цікавасць да народнай песні, народнай творчасці. Гэта недапушчальна, бо народная творчасць з'яўляецца часткай музычнай культуры і спадчыны дзяржавы. Асаблівая роля ў выхаванні патрыятызму адводзіцца сям'і, дзе яно грунтуецца на духоўнай сувязі паміж пакаленнямі, уключае ў сябе фарміраванне патрыятычных пачуццяў. Сямейныя каштоўнасці прышчапляюцца з дзяцінства, а сямейныя традыцыі перадаюцца з пакалення ў пакаленне. І задача пакаленняў захаваць усё тое, што перадалі нам продкі. Праз фальклорнае мастацтва умацоўваюцца сувязі паміж пакаленнямі, фармуецца светапогляд дзяцей. Перадача фальклору дапамагае захаваць гісторыю сям'і, спазнаць прыгажосць беларускай песні, пашырыць уяўленне пра традыцыі свайго народа. Калі народныя традыцыі цалкам згубленыя, то можа ўзнікнуць пытанне існавання ўсёй нацыі. Каб вусная народная творчасць не страціла сваёй актуальнасці ў нашай краіне, патрэбна, каб жыла беларуская народная песня. Менавіта па гэтаму нашы навучэнцы распачалі сваю даследчую працу. Запрашаем вас у наше чароўнае падарожжа. У падарожжа беларускай народнай песні, беларускай культуры, беларускіх традыцый і сямейных ансамблей. Ну-ка, давайте попробуем. Прийшла осінь раненька. Ну. Життя щасливого жадає. Ладу у сям'ї жадає. Бабуля, адкажы, калі ласка, на пытанне, ці ахвотна наша сям'я спявала беларускую народную песню? Ну, ведь, разумеешь, народная песня – это такая таямница. Про яе вельмі і цяжка, і вельмі просто сказаць. Сям'я наша вельмі ахвотна спявала песні, таму што яны у нас жылі, перадаваліся. Прабабуля ўжо твои былі шаўцамі. І яны шылі, вось у нас там ёсць
Усе прылады працы мы ўсе захавалі ад бабулі і дзядулі вечарамі доўгімі і спявалі. І мы жылі разам з гэтай песняй. Як захаваць беларускую народную песню сучаснага пакалення? Нашай сям'і прыжылася гэта народная песня, прыжыліся ўсе тыя звычаі, традыцыі, і яны з такім задавальненнем пачалі перадаваць гэта яшчэ сваім вельмі маленькім дзеткам. Яны ўжо з малога і на лыжках ігралі, і выступалі, і спявалі. І вось цяпер мне вельмі хочацца. Народная песня засталася ў першую чаргу ў сям'і, а затым яна перадавалася з пакалення ў пакаленне. Як ты лічыш, ёсць ли будучыня у беларускай народнай песні? Пакуль спяваюць сем'і, песня будзе жыць. Добрый день, Александр Геннадьевич. Откажите, ласка, на питання. Що треба зробити молоді, як заховалася білоруська народна пісня? Цікаве питання, цікаве питання. Ну, напевне, Ярослав, треба цікавитися гэтай спадчыны нашай беларускай народнай песняй, фольклором. Вот. Ну, это уже доказано, что самая милагучная и песенная мова, вот пасля итальянской лічыцца наша беларуская мова. И там наши песни гучаць вельмі так лагодна, як Матуліна песня. Я говорю, ну, я не хочу покрывдзіць моладзь цяперашнюю. Я говорю, у нас так само 4 унуки, вот, родных. 3 з нами выступают у нашем семейном ансамбле. Ну, им так сам подобается, ну, а мы складаем свои песни там такие. Да. Мы веселые музыки, мы веселая семья, и маленькие, и великие, мы все родня. Мы веселые музыки, мы веселая семья, и маленькие, и великие, мы все родня. Як ви привили любов до білоруської пісні своїм дітям? Ой, цудоўнае пытанне. Ведаеш, мае дзеткі, яны выраслі за сцэнай разам з намі. Яны проста чулі гэту песню. І таму яны не маглі не пець яе. На рэпетыцыях яны былі разам з намі. І так вось паціху, вось такой маленькіх, і выраслі, і пелі, і пелі, і пелі. Ім спадабалася, таму што яны з маленства іх чулі. Яны хадзілі ў музычную школу, яны спявалі в ансамблі, і зараз ужо выраслі. І не толькі дзеці, ужо нашыя унукі разам з намі спяваюць гэтыя цудоўныя нашы беларускія песні. Гарэла сосна, палала, пад ёю дзеўка стаяла, пад ёю дзеўка стаяла. Спявае сям'я, спявае краіна! Спявае сям'я, спявае краіна! Спяває сім'я,